Ну, такія рэчы, калі яны адбываюцца, они, ну, найменшае, што яны робяць, яны якраз такі, ну, робяць нейкую такое акрэсленне свой альбо чужы, да. І гэта ўжо такі добры падмурак, да, для нейкіх іншых рэчаў. Але ставлюся. Ну, глядзіце, у гэтай ўсёй дыскусіі ёсць такія добрыя стороны і странныя стороны, да, калі глядзець на гэта, ну, калі гэта ўсё пераходзіць у нейкія там крайнасці, да, ну, там, типа, там, пераходзіць там на нацыянальнасць там людзей, да, ці нейкія іншыя рэчы, да, то гэта too much, як па мне. Ну, то есть, гэта неправільна. Але тым не менш, ёсць нейкае разуменне, ну, на мой погляд, ну, якраз такі у яком-небудзь там Фейсбуку сярод людзей, з якімі я там сябрую, можа быць, да, ёсць нейкае паразуменне таго, што гэта непрымальна ў том плане, што не факт, што, ну, хутчэй за ўсё там мы не паедзем, да, там стаяць перад дзвярмі гэтага рэстарана, але мы ўвогуле туды не паедзем і не зойдзем ніколі, ну, таму што гэта неправільна, то, што робяць гэтыя людзі, да. Але тым не менш там, ну, гэта такая рэч, яна звязана хутчэй за ўсё з гэтым, ну, разумееце, кожны факт можна падаць па-іншаму. Калі б гэтыя людзі, да, паступілі трохі інакш, да, ахвяравалі нейкія б грошы, я маю на ўвазе ўладальнікаў там гэтага рэстарацыі ці яшчэ чаго-то, да, ахвяравалі бы нейкія грошы на нейкі там конкурсны там праект, да, па стварэнню там мемарыяла, да, зрабілі бы нейкія захады, ну, разумееце, да, па ўшанаванню там памяці загінулых там людзей, да, ну, то есть праявілі сябе як, ну, сапраўдныя там, ну, жыхары там краіны, якія разумеюць всю цяжкасць і складанасць гэтага там пытання, да і сакральнасць гэтага места для шматлікіх людзей. Тады, можа, было бы інакш. І быў бы гэты там рэстаран, да, але была бы разам, ну, але бы там была яшчэ бы нейкі мемарыяльны, хай невялічкі там комплекс, які бы быў збудаваны, магчыма, на іх жа грошы, да, і адносіны да гэтага, разумееце, былі бы адразу трохі іншыя. Але, ну, яны не падумалі пра гэта, але, ну, вы ведаеце, у гэтай краіне на грамадзянскую супольнасць людзі толькі пачынаюць звяртаць увагу, нават дзяржава. Яе як бы не існавала, ну, яна як бы была, але яна не выяўляла сабе. Зараз, дзякуючы там сучасным медыа, да, перш за ўсё веб-медыа, да, сацыяльным сеткам, гэта ўсё бачна, гэта ўсё вылазіць. Ну, калі нехта там нешта будуе там страннае, ці не там, дзе трэба, гэта, ну, фідбэк да яго даходзіць. Калі чалавек збудаваў сарай у цэнтру Менску, да, да яго даходзіць даволі хутка, што палова насельніцтва лічыць, што гэта сарай. Але ж ён думаў, што гэта добры будынак, ён прыгожы, і ён і грошай заробіць, і ўпрыгожыць горад, і ўсё такое. Але потым разумееш, што не, гэта да яго, ну, выпрацоўвай, гэта, ну, это як нейкая, ну, не дрэсура, разумееце, да, гэта павінна выпрацаваць нейкія там правілы паводзінаў. Добра, што это адбываецца, да, таму што каб яшчэ хто-небудзь не пажадаў пабудаваць нешта з іншага боку курапат, разумееце.